Była cicha i piękna jak wiosna, żyła prosto, zwyczajnie jak my. Ona Boga na świat nam przyniosła i na ziemi wśród łez nowe dni zajaśniały. Matko, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matko, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. Matko, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matko, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Дорогие братья и сестры, переживаем сегодня первую субботу месяца. Традиционный день присвячен беззаганному сердцу Найсвятейшей Богородицы. Святая мша ватывная, Маті Божией, про ее заступництво будем узносить наши просьбы и молитвы до милосердного Бога. Святая мша, у якой мы сегодня удельничаем, будет охвярована у интенции наших померлых. Божьей милосердности будем доверять тех, кто дошел с этого света, и просить, как Бог принял их у свое володарство. Можно сесть и послухаем интенции сегодняшней святой мши. Божьей милосердности доверяем померлых Мар'яна Гружевского, Кашчец Ольгу, Жизневского Хенрика, Катажину Мордас, Вацлава, померлых з родины Мордас, Данович, Ивановских, померлых Лукашевич, Романа, Татьяну Говс, 5 месяцев по смерти, померлых семей Жданович, Ясевич, Яна Буткевич, 14 годовина Чеслава, Аполлонию, Геннадиюша Эдварда з родины Петровских, померлых з родины Подгайских и Янковских. Виктора Федорович з померлых семьи Федорович и Ивашкевич. Померлых семьи Яжевич, Брониславу и Марьяна. Померлых семьи Подгайских Стефанию, Яна, Марию. Померлых семьи Котович, Зофию Чеслава. Померлых семьи Калиновских, Хенрика, Анатолия, Антонио, Марию, Соколова, Михала. Померлого Александра Юневич, 2 месяца по смерти. Померлых Танкевич Станислава, Александру, Валентину, Евгеньюша, Анастазию,
Крыстыну, Савецкую Ядвигу, Альфреда, померлую Янину Августюк в першую гадавіну па смерці, померлую Геновефу, Вацлава з сям'і Гулецкіх, Владислава Гулецкого, Мирославу Соколову ў сёмую гадавіну, Михала і Францішку Гринчук, Кетрис Эдварда, померлых сям'і Бубін, Рабцевич і Бадзей, Владимежа Єжего Яна з сям'ї Жаглевич, Эдварда Марию Францишка, сям'ї Юргилевич Василия, Горлукович Валерова Станиславу, Марию Викентия з сям'ї Снежко, Яна Алину з сям'ї Томко, Віктора Бранислава, Стефанію з сям'ї Вінцелович, Каспера, Вероніку з сям'ї Барковських, Владимежа Лазарчик, Зузанну, померлых сям'ї Рынкевич, Ковзан, Чернобай, померлого ксяндза Казимежа Ковзан, ксяндза Антония Юсель, ксяндза Яна Воронецкого, померлых Животкевич Рамуальда и Амелию, Владимежа Денисова, померлых Слиш Регину и Николая, Вихаревых Станиславу, Александра, Авдеюк Юрия, дворянских, померлых семьи дворянских Жданович, Матович и Жалуткевич, померлых Юзефа Марию Леонарда Ястремских, Веру Чеслава Каминских, Регину Станислава Бралковских, Мечеслава Серпейка, Сергея Невядомского, Веру Фирсович, Родину Новосельских, Стасилович и Андреевских, померлых сям'ї Кордель, Геновефа, Яну Чеслава ў 21-ю гадавіну па смерці, Александра Леокадию ў 10-ю гадавіну па смерці, Яна ў 15-ю гадавіну па смерці, померлых Яна Янину Яцевич, всех померлых сям'і Яцевич и Шиманович, померлых Романа Леонида Вячеслава, померлых Петрожицкого Анатолия, Франца Владислава, Буйницкую Чеславу, померлую Кристину Павловскую, Марьяна и Геновефу Захажевских, померлого Геннадия, Хелену, 9-ю гадавіну Катковских, Александра Маркушевского, Юзефа Бутурля, Софью Богуславскую, померлых Дятлович Михала, Малгажату Зигмунта, Вацлава, померлых сям'ї Дятлович и Томялоиц, померлых Марию и Геннадия Лепчанских, померлых сям'ї Алексеюк и Гайдарович, померлых Александра Казак, 5-ю рочницу смерти, Анну, Станислава Казак, Свербутович, Владислава и Геновефу, померлых сям'ї Таугень, Олехнович и Жуковских, померлого Яна Подгайского, 2-ю гадавіну по смерти, померлых Александра Полейчик у 42-ю гадавіну смерти, померлых сям'ї Полейчик, Ашовских, Амбросов, Снегир и Петровских, померлых семью Барковских, Кишкель, Лакутиевских и Дебесь, померлых Андреевского Александра в 6 месяцев по смерти, померлую Веронику Станислава, Генрика Мордас, Кристину Танкевич, померлую Геновефу Виктора Михала Жабинских, Сергея Сергеюк, Станиславу Леонида Голговских, померлых Белявских Анну и Виктора, Тимагович Яна и Пальмиру, померлых Ядвигу Юльяна, Витольда, Олимпиаду с
сям'і Завадскіх, памерлага Васілія, памерлых Леакадыю, Хенрыка Барковскіх, Станіслава і змарлых з радзіны Ждановіч, памерлых Зофію, Казімежа Вішневскіх, памерлых сям'і Вішневскіх, Станіслава Корзун і памерлых сям'і Корзун, Івана Лабачевскага, памерлую Лішчову Валентину, 19-ю гадавіну смерці, Дзятловіч Геновефу і Івана, Садовскіх Регіну і Антона, памерлых сям'і Будзько, Казловскіх, Лешчевіч і за душы пакутуючыя ў чысту. Давяраем гэтых памерлых Божай міласэрнасці, просім аб шчаслівую вечнасць для іх, просім, каб Бог дараваў ім грахі і правіны людскую слабасць. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна ўдзельнічалі ў той найсвяцейшай ахвяры. Сповядам się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy przez stawiennictwo Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Амоса. Так каже пан: у той день аднаўлю заняпалы шалаш Давіда, праломы яго загараджу і разбуранае аднаўлю, і адбудую яго, як у дні даўнія, каб яны авалодалі рэштай Эдома і ўсімі народамі, якім было абвешчана імя маё, кажа пан, які ўчыніць гэта. Вось настануць дні, кажа пан, калі сустрэнуцца араты са жняцом, а той, хто топче вінаград, з сейбітам. Горы будуць струменіць вінаградным сокам, і ўсе пагоркі пацякуць, і вярну з палону народ мой, Ізраэль, і забудуюць апусцелыя гарады, і пасяляцца ў іх. Пасадзяць вінаграднікі і будуць піць віно іхняе. Развядуць сады і будуць есці плады іх. Пасялю іх на зямлі іхняй, і не будуць больш вырываць іх з зямлі іхняй, якую я даў ім, кажа пан, Бог твой. Гэта Слово Божие. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi.
Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku niemu swym sercem. Pan głosi pokój. Łaska i wierność spotkają się ze sobą, ucalują się sprawiedliwość i pokój. Wierność ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Z duchem. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. U той час вучні Яна прийшли до Єзуса і сказали: «Чому ми і фарисеї постим шмат, а твої вучні не постять?» А Єзус адказав їм: «Ці можуть бути у жалобі гості веселя, пакуль з імі молоді. Але прийдуть дні, коли буде забраны ад іх молоді, тады будуть пастіць. Ніхто не пришиває лати з небеленого полотна на старую вопратку, бо пришитая рве вопратку і дзірка робіцца яшчэ горшай. І не ўліваюць таксама маладое віно ў старыя мяхі. Інакш разрываюцца мяхі, і віно выліваецца, і мяхі псуюцца. Але маладое віно ўліваюць у новыя мяхі. Тады захоўваецца і тое, і другое». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядем на хвилинку. Дорогие браты и сестры, сегодняшняя литургия слова досить таки знаний момент. Ніхто не пришиває лати небеленого полотна до старого, тому що гэта так не працуе. Бо гэтая лата вырве са старой вопраткі яшчэ большую дзіру зробіць. Таксама ніхто не ўлівае маладое віно ў старыя мяхі, таму што яны парвуцца ад гэтага маладога віна. Мае дарагія, напэўна, гэта словы, якія можна аднесці да розных сфераў нашага жыцця, таксама і да нашай веры, перажывання гэтай веры. Але, можа, сёння хацеў бы крыху аднесці гэта ўвогуле да адносін старога і маладога пакалення. Некалькі слоў дакладна, таму што, як мы бачым, свет вельмі хутка змяняецца. І ўвогуле адметнасць цяперашняга жыцця, рэчаіснасці, у якой мы жывём, гэта тое, што вельмі хутка з'яўляюцца вялікія разрывы сярод пакаленняў у іх ментальнасці, поглядах на жыццё, перажывання гэтага жыцця.
калі мы возьмем яшчэ 100-200 гадоў назад, то жыццё так хутка не змянялася. І рытм жыцця быў досыць спакойны, праўда. Праз не адно пакаленне людзі пераказвалі, праўда, спосаб жыцця, спосаб, ну, можна таксама перажывання веры сюды сказаць, іншых момантаў, і фактычна нічога не змянялася. А сёння мы глядзім, праўда, на адлегласці 2 пакаленняў, стыль жыцця бацькоў і дзяцей, ён абсалютна не падобны, праўда? Абсалютна не падобны. Калі мы яшчэ старэйшае пакаленне памятае Савецкі Саюз, то мы градкі садзілі, праўда, бо трэба было нешта есці. Вось. І гэта была неабходнасць жыцця. І без гэтага немагчыма, як не папрацуеш сам, то нічога не будзе. Сёння часам у дзяцей, калі пытаеш, дзе бярэцца хлеб, яны кажуць, у супермаркеце. Яны не заўсёды разумеюць, як гэты хлеб здабываецца. Вось. І гэта паказвае вельмі моцна, што мы маем іншыя погляды, таму што вельмі хутка змяняюцца абставіны жыцця, у якіх чалавек узрастае, у якіх чалавек сталее і ў якіх чалавек пражывае сваё жыццё. І, мае дарагія, вельмі часта мы можам таксама тут пачуць гэтую крытыку адносна, а вось яны маладыя, а вось яны не так. Маладыя ў свой час кажуць, старыя таксама нічога не разумеюць. І тут трэба навучыцца цярплівасці. Трэба навучыцца цярплівасці менавіта ў гэтых узаемаадносінах і перажываннях нашай веры, будучы веруючым чалавекам. Не заўсёды, праўда, на сілу змусіць чалавека так думаць, як я думаю, гэта добрая сітуацыя. Можа, часам варта папробаваць зразумець другога чалавека. Асабліва, калі пытанне не ідзе пра якоесьці маральнае зло, а пра спосаб быцця той ці іншы. Банальныя, бытавыя якіясьці справы, асабліва ў гэтых пакаленнях. Мама прыйшла, паглядзела, нявестка не гатовіць, бо яны яду заказваюць. Пазвала сына і на ушка: «Слухай, ты-то ей там дай, ты-то ей там скажи». І, мае дарагія, і праблема, і канфлікт, і непаразуменне. І пытанне, зноў ж такі, як гэта адносіцца да катэгорыі нашай веры, вельмі проста, таму што катэгорыя веры – гэта з любоўю да другога чалавека, рэалізацыя любові да другога чалавека. І вельмі часта мы замыкаемся, праўда, ў сабе. І прычым мы не скажам, што мы замыкаемся ў сваім эгаізме. Не. Ну, бо мы ж так жыццё пражылі, мы ж ведаем, праўда? Альбо з другого боку, што яны ведаюць, мы лепей ведаем, мы савременныя. Вось. А гэта і ёсць замыканне ў сабе, замыканне ў сваім эгаізме. Нежаданне выйсці да другога чалавека з якімсьці разуменнем. Увогуле, з якойсьці спробай зразумець. Чаму так? Чаму, ну, можа, ім так добра, можа, гэта не перашкаджае. Мае дарагія, і тут вось гэты момант вельмі важны, праўда, зразумець, што так, як было ў нас, не будзе. А маладому пакаленню зразумець, што так, як было даўней, гэта не было дрэнна. Гэта было добра і неабходна, адпаведна духу часу. Можа, пры гэтай аказыі таксама варта задумацца аб тым, ці молімся мы аб гэтым, зноў ж такі. Ці молімся мы аб гэтым, ці мы молімся толькі аб неабходныя, праўда,
рэчы такія, як здароўе і дабрабыт, не? Але ці молімся мы аб тым, каб навучыцца разумець адзін аднаго. Заўважце, вялікая колькасць канфліктаў, яна заключаецца не ў тым, што адзін мае рацыю, а другі не мае рацыі. Не. Найчасцей кожны папросту па-свойму глядзіць на гэтае жыццё. Троху упартасці, троху эгаізму, троху нежадання уступіць. Добры вечар. Такі салідны канфлікт, саліднае непаразуменне, салідная злосць. Мае дарагія, і зноў ж такі гэтае пытанне, ці просім Бога, каб навучыў нас разумець другога чалавека? Уваходзіць часам у палажэнне гэтага чалавека, выслухаць яго. Заўважце, гэта таксама вельмі часта вялікая праблема. Атрымліваецца якісьці канфлікт, а хтосьці пачынае тлумачыць, чаму ён так захоўваецца. Не надо мне, я не буду этого слухаць. Так а чё ты хочаш тады, як ты не будзеш этого слухаць? Пра якую згоду тады размова ідзе? Мае дарагія, і гэта таксама нашая вера. Гэта пытанне да нас, як да хрысціян. Як мы ў гэтых сітуацыях рэалізуем любоў да нашага бліжняга? Ну, таму што любоў да бліжняга рэалізаваць, калі ўсё добра, ўсё прыгожа, тады вядома, што лёгка. Але вось тут, як гэтая любоў выглядае? Як увогуле мы сабе бачым згоду, калі адбыўся канфлікт? Давайте мірыцца, но будзе так, як я сказаў, правда? Ці ўсё ж такі мы умеем і гатовы, правда, выходзіць на якіясьці кампрамісы? Ну, дагаварвацца між сабой. Паўтараю, размова ідзе пра тыя сітуацыі, калі не ідзе размова пра маральнае зло. Калі не ідзе сітуацыя размова пра грэх. Таму, можа, варта сёння, слухаючы гэтыя словы Езуса Хрыста, задумацца менавіта аб такіх інтэнцыях нашых малітваў. Можа, іначай, Пане Божа, калі я ў сабе адчуваю гэта, а многія людзі мы пра сябе лепш ведаем, чым хтосьці іншы, мы часам ведаем, што упарты, не магу уступіць там, ці як, то малітва, Пане Божа, навучы мяне уступаць, навучы мяне, як это, ёсць такое слово ў прастанароддзі, адпускацца. Кажу, бо яшчэ злы яшчэ? Не, яшчэ не адпусціўся. Ну, то пачакаем, правда? Пане Божа, навучы мяне адпускацца. Вось менавіта якіясьці такія разважанні адносна сённяшняга Евангелія, адносна слоў Езуса Хрыста. Маладое віно трэба ліць у новыя мяхі. І калі гэтымі новымі мяхамі з'яўляюцца абставіны, сучаснае жыццё, акалічнасці, у якіх чалавек нараджаецца, жыве і існуе, ну то мы таксама павінны гэта разумець. Павінны, прынамсі, старацца гэта зразумець. І няхай добры Бог, праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, дапаможа нам у гэтым. Амен. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ўзнясём да Айца Нябеснага нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён няспынна аднаўляўся і ачышчаўся праз пакаянне сваіх вернікаў. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз набажэнствы да Маці Божай яна вызвалілася ад заган. Цябе просім. Молімся за пілігрымаў Марыіныя санктуарыі, каб яны спазналі ўмацаванне веры і надзеі. Цябе просім.
Молімся за наших памерлых. У асаблівы спосаб Божай міласэрнасці даручаем тых, за каго цэлебруецца гэтая святая імша, каб міласэрны Бог дапусціў іх да ўдзелу ў хвале беззаганнай маці. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб Марыя выпрасіла для нас ласку руплівасці ў службе Богу і людзям. Цябе просім. Боже наш Ойче, выслухай просьбы Тваіх верных і праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі дай нам ласку заўсёды атрымліваць Тваю дапамогу. Праз Хрыста Пана нашага. Idźmy, tulmy się jak dziatki do serca Maryi Matki. Czy nas nęka życia trud, czy to winy czerni brud? Idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, załym okiem. Serce to zna dzieci głos, odwróci bolesny cios. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, wyjrzyj z upodobaniem na modlitwy i dary, które Tobie składamy. Odaję cześć Najświętszej Maryi, Matce Bożej. Udziel nam Twojego przebaczenia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Za prawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, byśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddają cześć Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy. Ona, przyjmując niepokalanym sercem Twoje słowo, poczęła je w dziewiczym łonie i otoczyła macierzyńską troską początek Kościoła, rodząc Jego Zbawiciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Gdy apostolowie oczekiwali obiecanego Ducha Świętego, łączyła swe błaganie z prośbami uczniów Chrystusa i stała się wzorem modlącego się Kościoła. Wyniesiona do niebieskiej chwały, otacza macierzyńską miłością Kościół pielgrzymujący i wspiera go w dążeniu do wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełen blasku Dzień Pański. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pójdźcie błogosławić Pana, wszystka ziemia, niebo całe, w jeden dźwięk pieśń nasza zlana, niechaj śpiewa Panu chwałę. Bóg najświętszy, Bóg miłości, w sakramencie utajony, teraz, zawsze i w wieczności. Niechaj
Ujmujcie wszystkie serca wierne, wszystkie dusze, które zbawił. Oto skarby tak niezmierne dla was Pan Bóg pozostawił. Bóg najświętszy, Bóg miłości, w sakramencie utajony, teraz, zawsze i w wieczności. Niechaj będzie pochwalony Bóg najświętszy, Bóg miłości, w sakramencie utajony, teraz, zawsze i w wieczności. Niechaj będzie pochwalony. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Jego cisza, cisza wypełniła mnie. Łaska Chrystusowa wypełniła mnie. Łaska Chrystusowa wypełniła mnie. Łaska Chrystusowa wypełniła mnie. Jego łaska, łaska wypełniła mnie. Miłość Chrystusowa wypełniła mnie. Miłość Chrystusowa wypełniła mnie. Miłość Chrystusowa wypełniła mnie. Jego miłość, miłość wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Jego cisza, cisza wypełniła mnie. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oddaję cześć rodzicielce Twojego Syna, przyjęliśmy sakrament odkupienia. Spraw, abyśmy zostali napełnieni Twoją laską i coraz głębiej uczestniczyli w tajemnicy zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Z okazji pierwszej soboty miesiąca będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu. Pomolimy słowami litanii do Najświętszej Panny Maryi. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Oto ofiara spełniona. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hosty godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc ześlij.
jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Троица Один и Божа, Świętая Maryja, Świętая Богородица, Świętая Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, Maci nadziei, Maci miłosierności, Maci Пречистая, Maci беззаганная, Maci непорушная, Maci невинная, Maci najmilejsza, Maci najcudowniejsza, Maci dobrej rady, Maci Stworителя, Maci Zbawiciela, Panna najmądrzejsza, Panna chwały godna, Panna прославленная, Panna могутная, Panna łaskawa, Panna wierna, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, суцяшальница засмучаных, успамога християнаў, королева анёлаў, королева патриархов, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнаўцаў, королева паннаў, королева усіх святых, королева без граху першароднага зачатая, королева ў неба ўзятая, королева ружанца святога, королева сям'і, королева супакою, королева Беларусі. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Маліся за нас, святая Богородица, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, цешиться трывалым здароўем души и тела и прославное заступніцтва Найсвятейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа, Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды.
Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech poddaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłaś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga w rodzin kole, w troskach rodziny
dniach wytchnień, w pracy dniach. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według